Вітаю сябры, вы на канале Руді, і перад вами самыя цікавыя падзеі гульнявога свету за тыдзень. Буйны рэліз Borderlands 4 на 300 тысяч онлайну і незадаволеных геймераў. Змрочная Witchfire пра паляванне на ведзьмаў распрацоўваецца ажно з мінулага дзесяцігоддзя і дагэтуль не выйшла. Silksong атрымала першыя агляды праз 10 дзён пасля рэліза, а старажытна-грэчаская Hades 2 выйдзе з ранняга доступу зусім хутка. Гэта і шмат іншага ў відэа. Нядаўна выйшаў працяг серыі вядомых лутер-шутараў Borderlands 4. Меркаванні геймераў і аглядальнікаў разбегліся ў розныя бакі, хоць у большай частцы праз, як гэта ўжо на жаль, не новае, тэхнічны стан, але пра ўсё па чарзе. Крытыкі вырашылі, што Gearbox зрабілі правільныя высновы пасля рэакцыі публікі на не самую ўдалую Borderlands 3. У выніку атрымаўся багаты экшн з паніжаным градусам гумару і мемаў, якія ў мінулы раз прыйшліся не ўсім да густу. Журналісты пахвалілі чацвёртую частку за выдатную стральбу, сімпатычны візуальны складнік, добры дызайн адкрытага свету і разнастайнасць ворагаў. Крытыкі звярталі ўвагу і на больш адпаведны гумар, але бясконцы паток сарказму з персанажаў, якім трэба каментаваць кожнае імгненне, па-ранейшаму прысутнічае. Да мінусаў занеслі прэсную гісторыю бляклых новых персанажаў і нават невыразнага антаганіста. Ну і вядомыя праблемы з прадукцыйнасцю. Дадатковых квестаў мора, і гэта таксама стала неадназначнай часткай гульні. Некаторыя называюць гэта другой працай і нудным складнікам праходжання, бо крывая складанасці прымушае іх рабіць. Агулам журналісты, хаця не ўсе буйныя выданні атрымалі папярэднія версіі гульні, выставілі ў сярэднім 85 балаў. А вось карыстальнікі Steam не сталі дараваць $70 Borderlands прыколы з лагамі і трымаюць станоўчыя водгукі на ўзроўні ўсяго 64%. Але пры гэтым пікавы онлайн новай часткі памежных зямель усё жа перасягнуў 300 тысяч геймераў. Уражальныя лічбы, як па мне, нават нягледзячы на вядомасць серыі. Акрамя незадаволеных нізкай частатой кадраў, зразумела, ёсць і станоўчыя водгукі. Гульню хваляць за палепшаны геймплэй, вялікі адкрыты свет, меншы аб'ём туалетнага гумару, пра які я ўжо гаварыў, больш зразумелы інтэрфейс, выдатную музыку і іншае. Пры гэтым кіраўнік Gearbox Software Рэнді Пічфорд паспрабаваў дапамагчы гульцам, прапанаваўшы павысіць фепісы простым спосабам, уключыць DLSS і генерацыю кадраў. Удзячныя геймеры не ведалі, куды падзецца ад суперпрапановы, да якой ніхто не мог дадумацца. Дзіўна, што ў боса не з'явілася варыянтаў параіць проста ўсім набыць нармальныя камп'ютары, а не гуляць з вёдраў, як нейкая галата. Гульня выйшла на асноўных платформах, але недаступна ў Беларусі. Версія для Switch 2 з'явіцца 3 кастрычніка. З моманту рэліза Hollow Knight Silksong прайшло болей за 10 дзён, і толькі нядаўна журналісты пачалі публікаваць свае агляды. Распрацоўшчыкі не сталі рассылаць рэв'ю копіі, з-за чаго ў прадстаўнікоў СМІ не было магчымасці падрыхтаваць рэцэнзіі да запуску гульні, і праходзіць шаўковую песню ім прыйшлося разам з Люмпенам. Так ці інакш, прэса падзяліла агульнае захапленне геймераў, і Hollow Knight Silksong мае 92 балы на OpenCritic са 100. Гэта дазваляе ёй знаходзіцца ў пяцёрцы найлепшых у 2025. Журналісты засталіся задаволеныя амаль усімі элементамі сіквела, а нешматлікая крытыка ў асноўным прыпадае на баланс складанасці. Некаторыя выставілі самыя высокія адзнакі, не знайшоўшы ніводнага мінуса. Нават месцамі хардкорная вандроўка, па іх меркаванні, лагічна ўпісваецца ў агульную канцэпцыю. Але ў любым выпадку ніжэй за 8 балаў ніхто і не паставіў. Дарэчы, тыя ж 80% станоўчых водгукаў і ў Steam, што гаворыць не пра самых захопленых геймераў. Магчыма, фанацкія 100-бальныя каментарыі разбавіліся прыцягнутымі ўвагай навічкамі, што маглі не ацаніць нялёгкай канцэпцыі гульні. Ну і столю 600 тысяч пікавага онлайну шаўковая песня так і не здолела перасягнуць. Але вынік усё роўна ўражальны, і не забываем, што яна ёсць у доступе ў шматмільённага сервіса Game Pass. Гульня даступна ў Беларусі за $10,5. Студыя Supergiant Games нарэшце абвясціла дату выхаду Hades 2 з ранняга доступу. Гэту цудоўную навіну суправаджае прыгожы і атмасферны трэйлер. Для ўладальнікаў цяперашняй версіі выхад 1.0 будзе выглядаць проста як аўтаматычнае абнаўленне гульні.
новыя пакупнікі змогуць набыць сіквел у лічбе па бягучай цане. Нагадаем, у сіквеле протаганістам выступае ўжо не прынцэса Грэй, сын Аіда, у гонар якога, дарэчы, і названа гульня, а яго сястра Меліноя. Пры дапамозе настаўніцы Гекаты і іншых саюзнікаў прынцэса павінна выканаць, здавалася б, непад'ёмную місію — адолець тытана часу Хронаса і спыніць яго наступ на Алімп. Хейтс 2 адправілася ў ранні доступ на ПК яшчэ ў маі 2024, дзе атрымала шмат пазітыўных водгукаў і ажно 100 000 адначасовых геймераў. Ці варта паспрабаваць другую частку прыгод у сусвеце старажытнагрэчаскіх міфаў? Аматарам рагалікаў дакладна. Ураганны геймплей, цікавыя персанажы і насычанасць дробнымі і вялікімі цікавосткамі павінны быць у наборы. Паўнавартасны рэліз Хейтс 2 запланаваны на 25 верасня для ПК і абедзвюх Nintendo Switch. Даступны ў Беларусі за $14,5. Аўтары змрочнага шутера Witchfire прадставілі абноўлены план падтрымкі гульні і запэўніваюць, што вось цяпер дакладна выйдуць з ранняга доступу ў 2026 годзе. Я яе чакаю, і па ўражаннях геймераў ад папярэдняга прагляду гэта вельмі дабротны і якасны экшн, але ва ўсім гэтым ёсць нюанс. Праект быў прадстаўлены яшчэ ў старажытным, калі яшчэ хадзілі маманты, 2017 годзе, тызерам. Маўляў, ад аўтараў і Painkiller, і Bulletstorm, але пра што там будзе ісці размова, невядома. Так, нейкі чэл у нейкім фэнтэзійным лесе пагражае сваёй стрэльбай фэнтэзійным жа істотам. Былі нясмелыя заяўленні распрацоўшчыкаў, што, магчыма, ў 2020 гульня ўбачыць свет. З невялікіх каментарыяў аўтараў стала вядома, што Witchfire — гэта шутер пра тое, як вы пераадольваеце цяжкасці і самадасканаліцеся. Тут ёсць некаторая гісторыя асяроддзя, але моцнага сюжэтнага складніка не чакайце. Нават кат-сцэны нібыта не плануюцца. З калівам падрабязнасцяў праект даехаў да 2022 года, на канец якога аўтары падрыхтавалі без аб'яўлення вайны цэлы ранні доступ праз 5 зім распрацоўкі. З іх нешматлікіх слоў было вядома толькі тое, што, узяўшы ў рукі дзіўную зброю і забароненую паганскую магію, вам прыйдзецца паляваць на магутную ведзьму, якая валодае ключом да вашага выратавання. І ўсё гэта шутер з элементамі рагаліка ў жанры цёмнага фэнтэзі. Рагалік — гэта калі вы будзеце пачынаць спачатку пасля смерці, але агулам гісторыя і персанаж нібы прасоўваюцца наперад. Гэта эксклюзіўны ранні доступ для Epic Games 100, і тое адклалі на наступны год. Нагодай таму былі незвыклыя паліроўкі ці лоўля багаў, а пераробка канцэпцыі. Раней гульня выглядала як арэнныя баі, дзе вы праходзілі ўзровень, зачысціўшы пэўную лакацыю. Цяпер аўтары вырашылі перанесці ўсё ў напалову адкрыты свет з магчымасцямі самому выбіраць кірункі і вяртацца назад нават падчас баёў, уцякаючы ад ворагаў. На 6-м годзе распрацоўкі, яшчэ не выйшаўшы ў ранні доступ, аўтары прадставілі падрабязнасці пра зброю, і кожная тут валодае унікальнымі ўласцівасцямі. Рэвальвер Голад, напрыклад, сілкуецца крытычнымі пападаннямі, якія зараджаюць кулі пасля наступнай перазарадкі. Магія таксама грае важную ролю, іх тут некалькі тыпаў і стыхій, агонь, паветра, ну і гэтак далей. Ёсць цяжкія заклёны, як гэты са званамі, дзе спачатку іх трэба выклікаць, а потым, стрэліўшы, аглушыць усіх навокал. І ў верасні 23 года эксклюзіўны ранні доступ адчыняе дзверы ў змрочны свет Witchfire, дзе чалавецтва змагаецца з магутнымі ведзьмамі за выжыванне. Галоўная надзея ў гэтай вайне — грэшнікі, якія з дапамогай паганскай магіі сталі бессмяротнымі паляўнічымі на ведзьмаў. Як вы зразумелі, мы з'яўляемся адным з іх. Для вольнага вывучэння даступна некалькі вялікіх лакацый, на ўзроўнях чакаюць скрыні са здабычай, розныя праціўнікі і босы. Гульня разлічана на адзіночнае праходжанне, ніякіх механік для PvP сутычак не прадугледжана. Ну, магчыма, пакуль. Распрацоўшчыкі хочуць, каб гульцы самастойна вывучалі мясцовасць і шукалі шлях да галоўнай мэты — перамогі над магутнай ведзьмай. Гінучы, персанаж губляе рыштунак і назапашаны ведзьмаў агонь, мясцовую валюту, неабходную для паляпшэння характарыстык. Восенню 23-го аўтары сцвярджалі, што ранні доступ працягнецца год, максімум 1,5. І сапраўды, праз год у 24-м яны выпусцілі не рэліз, а з помпай урачыста прадставілі гэты жа ранні доступ, але для Steam. Цудоўная нагода з нічога зноў сказаць пра сябе. Аўтараў чарговае невыкананне абяцанняў не бянтэжыць, таму і тут яны заявілі, што максімум поўны рэліз чакаць трэба праз 12 месяцаў. Як не цяжка падлічыць, адбылося гэта роўна год таму, а ў новай, самай
супер свежай і надзейнай дарожнай карце ад іх, рэліз уж дакладна варта чакаць у 2026. Я недарэмна не люблю раннія доступы, бо з магчымасці сапраўднай падтрымкі ў крайнім выпадку у пэўных сітуацыях адных распрацоўшчыкаў гэта проста ператварылася на фінансавы і маніпулятыўны інструмент, які не толькі ўводзіць у аблуду геймераў, але і кепска ўплывае на працэс распрацоўкі. Я гульню чакаю, але ніякіх надзей нават не прытрымліваюся. Калі цалкам выйдзе, тады і паглядзім. Даступна ў Беларусі за $20. Была абвешчана дата рэліза Football Manager 26. Гульня атрымала цалкам перапрацаваны інтэрфейс і новыя інструменты кіравання камандай. Карыстальнікі змогуць ствараць усё пад сябе, кіраваць складам з дапамогай перадавых трансферных функцый і прымаць ключавыя рашэнні ў матчах, выкананых на рухавіку, што дзіўна, Unity. Ён забяспечвае высокадэталізаванае поле, больш рэалістычныя рухі гульцоў і захапляльныя анімацыі. Ад слаламных праходаў да дакладных перадач і шыкоўных галоў. Football Manager 26 упершыню ўводзіць у серыю жаночы футбол, арганічна інтэграваны ў агульную футбольную экасістэму гульні. Акрамя таго, цалкам ліцэнзаваная англійская прэм'ер-ліга дазваляе кіраваць камандамі з афіцыйнымі формамі, эмблемамі і фота гульцоў, дадаючы рэалізму кожнаму сезону. Новы карыстальніцкі інтэрфейс робіць кіраванне камандай больш інтуітыўным і наглядным, падаючы важную інфармацыю ў патрэбны момант і дазваляючы трэнеру цалкам кантраляваць гульню. Football Manager выходзіць на ПК і кансолях 4 лістапада. У Беларусі недаступна. Мои любимые навіны пра Paradox Interactive. У чарговы раз яны павесялілі падыходам да манетызацыі сваіх стратэгій. Нядаўна яны выпусцілі кампактнае DLC Coronation для Crusader Kings 3, якое сабрала 83% негатыўных рэцэнзій. Па сутнасці, геймеры скардзяцца на суадносіны цаны, у Беларусі $3,5 і новаўвядзеннямі. Як можна здагадацца па назве, DLC уводзіць новую актыўнасць у выглядзе каранацыі. Падчас грандыёзнай цырымоніі узаконьвання новага кіраўніка гульцы павінны ўразіць сваіх падданых урачыстасцю свята, даць клятву і абраць кірунак развіцця дзяржавы. Акрамя таго, дадатак уключае новыя падзеі, дарацыі і васала. Калі коратка, за гэтыя грошы толькі адзін івент і амаль усё. Насамрэч, гэта навіна была бы больш рэзананснай, калі б не тое, што такі падыход у параходаў лічыцца за норму. Прадаваць палову гульнявых механік гадамі, разбіўшы на дзясяткі асобных DLC. Але чамусьці ў інтэрнэтах за такое хейціць толькі Ubisoft. Так што агулам нічога новага. Стваральнікі выжывання на колах, і гэта не пра будні наркаманаў, Pacific Drive анансавалі дадатак Whispers in the Woods. Па сюжэце DLC вы наведаеце новую частку алімпійскай зоны адчужэння. Заяўлена гісторыя ажно на 8-12 гадзін праходжання. Будзе закранута тэма групы фанатыкаў апантаных анамаліямі. З'явяцца новыя карты, скрыжаванні з дзіўнымі алтарамі і унікальнымі рэсурсамі. Яны спрацоўваюць пры выкананні пэўных умоў. Напрыклад, ад кожнага скоку героя у машыны будзе ўключацца гудок. Абысціся без артефактаў не атрымаецца, каб скончыць вылазку, трэба будзе сабраць пэўную іх колькасць. Яны могуць быць не толькі шкодныя, але і карысныя. Дырэктар студыі Ironwood Касандра Дракат распавяла, што Whispers in the Woods змяшчае прыкметныя элементы хорару. На сваё здзіўленне ўбачыў некаторыя каментарыі, нібыта дапаўненне не адпавядае сеттынгу гульні. Напэўна, гэтыя людзі ніколі і не сядалі за роль у Pacific Drive, бо якраз страху там можна нахапацца лёгка, асабліва ўначы. Сама гульня даступна ў Беларусі за $20, а дадатак з'явіцца да канца 2025. Беларускі распрацоўшчык Сектор 13, які працуе над дынамічным экшанам Lost In пра вандроўкі ў часе, прадставіў яшчэ адзін свой праект Psy Pro. Гэта, з іх слоў, атмасферны досвед, дзе вы берацеся за самыя розныя задачы. Ад звычайных пражыць тыдзень звыклага жыцця да дзіўных і незразумелых накшталт папраўкі загадкавага механізма на закінутым заводзе. Тут свет, з іх слоў, не дае інструкцыі, хаця ў відэа якраз іх даволі шмат, як выкруціць лямпачку ці болт з разеткі. Гледзячы на тызер, складваецца ўражанне, што перад намі псіхалагічны хорар ці нешта кшталту таго. Спадзяемся ўбачыць больш падрабязнасцяў і, вядома, даведацца, ці будзе падтрымка ў гульні беларускай лакалізацыі. Перайдзем да рэлізаў бліжэйшых дзён. The Beast павінна пракінуць сюжэтны масток паміж першай і другой часткамі Dying Light і стаць новым этапам развіцця франшызы. Галоўны герой Кайл Крейн апошнія 13 гадоў правёў у лабараторыі вучонага па мянушцы Барон, ён жа Мары Фішер, антаганіст гульні, у якасці паддоследнага труса. Яго кроў цяпер насычана зомбі-ДНК, што не толькі адкрывае новыя звярыныя здольнасці, але і дадае ўнутраны канфлікт паміж чалавечай сутнасцю
злосцю і крыважэрнай моцай. Вырваўшыся на волю, Крэйн вырашае знішчыць свайго ката, менавіта помсце прысвечаны сюжэт. Трансфармацыя ў звера і назад адбіваецца на геймплеі, можна пераключацца паміж рэжымамі драпежніка і паляўнічага, чаргуючы паркур і адстрэл праціўнікаў з раздзіраннем зомбі на часткі голымі рукамі. Баявая сістэма прыкметна ускладнілася. Агнястрэл важны элемент, але частая стральба прыцягне арды заражаных, таму даводзіцца ўвесь час балансаваць паміж стэлсам і адкрытымі сутыкненнямі. Будзе больш хардкорнага выжывання, патронаў не хапае, а ворагі праяўляюць тактычнае мысленне, атакуюць з граямі, выкарыстоўваюць асяроддзе і нават ладзяць засады. Ноччу тэрыторыя робіцца куды больш небяспечнай, акрамя класічных мутантаў з'яўляюцца элітныя драпежнікі і сам барон са сваёй арміяй, а паводзіны монстраў залежаць ад вашай тактыкі. Гульнявы свет — гэта велізарная і дэталізаваная адкрытая лакацыя Кастарвудс, навеяная сельскай Еўропай і Альпамі. Тут знаходзяцца багністыя нізіны, густыя лясы, паўразбураныя індустрыяльныя комплексы, пустыя вёскі, фермерскія палі, схаваныя лабараторыі і база барона. Вертыкальны геймплей па-ранейшаму ў цэнтры ўвагі. Паркур дазваляе ўзбірацца на дахі, каб схавацца ад небяспекі ці зладзіць засаду на ворага. Асобны акцэнт зроблены на транспартных сродках, аўтамабілях і матацыклах. Да гэтага абяцана падтрымка кааператыва да 4 чалавек з захаваннем прагрэсу і магчымасцю праходжання сюжэтных місій. Кампанія разлічана на 20-25 гадзін. Пры гэтым колькасць неабавязковых заданняў, сакрэтаў і дадатковага кантэнту можа павялічыць час да 50 і больш. Распрацоўшчыкі асобна адзначаюць фінальную місію. Яна, маўляў, настолькі ўдалая, што атрымала толькі найвышэйшыя адзнакі тэсціроўшчыкаў. Dying Light The Beast увогуле спачатку рыхтавалася як DLC, але ператварылася на сапраўдны працяг і выходзіць на асноўных платформах 18 верасня. У Беларусі недаступна. Дзеянне Endless Legend 2 адбываецца на акіянічнай планеце Саядху, якая знаходзіцца на мяжы экалагічнай катастрофы. Натуральны прыродны баланс парушаны, а катаклізмы і сезонныя прылівы з адлевамі змяняюць ландшафты і адкрываюць новыя тэрыторыі для даследавання і заваяванняў. Дынамічная змена лакацый стане ключавой асаблівасцю стратэгіі. Адыходзячы, вада з часам адкрывае чараду новых зямель, поўных рэсурсаў і анамалій, што ўносяць непрадказальнасць у стратэгічнае планаванне. На старце кожнай партыі будзе даступна 5 фракцый з рознымі філасофіямі, здольнасцямі і стылямі развіцця. Шляхоў да перамогі некалькі, ад заваявання ўсіх даступных зямель да навуковай ці дыпламатычнай з дапамогай саюза з дробнымі фракцыямі. Нямала ўвагі нададзена бітвам. У кожнага боку канфлікту будуць асаблівыя атрады, характарыстыкі, зброя і атрыбуты, якія могуць змяніць ход бітвы, калі іх правільна выкарыстоўваць. Уплыў мясцовасці таксама важны, рэльеф і іншыя умовы лакацыі неабходна ўлічваць перад кожнай бітвай. Зрэшты, для тых, хто хоча засяродзіцца на стратэгічным развіцці, тактычныя баі можна дэлегаваць аўтаматычнаму рэжыму. Працяг фэнтэзійнай 4X стратэгіі, то бок з доўгім развіццём, адбудзецца 22 верасня на ПК. Праўда, пакуль у раннім доступе. Старонка ёсць у Беларусі, як і дэмка гульні. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд. Ад усяго сэрца дзякую ўсім за падтрымку канала Рудзі на Patreon. З вашай дапамогай выходзяць гульнявыя навіны і агляды на канале, стрымы на Твічы і шмат іншага. А за гэта атрымаеце ранні доступ да ўсіх відэа на канале Рудзі, эксклюзівы на сайце Patreon, а ваше імя застанецца ў гісторыі тут, напрыканцы роліка на канале. Усім дзякуй і да новых хуткіх сустрэч!